Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю вас. Меня зовут Роман. Я капитан команды молодых специалистов, и со мной сегодня гуляют Игорь, Ксюша, Максим и Илья. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. По-руску работать, по-белоруску. Ці верыце вы, што словы «дзень» і «ноч» амонімы? Колькі гукаў у слове «пень»? Ці верыце вы, што месца ў сялянскай хаце, дзе стаяў стол і віселі абразы, называўся бабін кут? Назовите год уваходжання Заходняй Беларусі ў склад БССР. Як называюць рамесніка, які спецыялізуецца на апрацоўцы гарачага металу? Ураган, курган, балаган. Як называюць гэтую гукавую з'яву? Ці адносіцца фартух да паяснога адзення? Згадайце імя беларускага мастака Хруцкага. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску дзеревня, па-беларуску. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Роман. Я набрал большую колькость баллов, выбираю категорию «Мова» и гулять буду апошнім. Мяне зовут Ксюша. Я набрала другую колькасць балу, выбираю категорию «Гісторыя» и буду гулять другой. Меня зовут Илья. Я набрал 3-ю колькасць балаў, і мне засталася культура. Буду гуляць першым. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Ілья, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Илья, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама рады вітаць вас. Раскажыце, калі ласка, якую прафесію вы для сябе выбралі? Я выбраў прафесію інжынера па тэлерадыё радыёкамунікацыям. Мне это больш спадабалось пасля універсітэта. Я абдумаў аб разных месцах працы. Быў варыянт пайсці або на завод, або на тэлебачанне. Я выбраў на тэлебачанне. Чым вам падабаецца прафесія інжынера? Кажуць, часам можна гэта чуць, што гэта зараз не самая папулярная прафесія. Я не згодны з гэтым высказваннем. Інжынер трэба везде. Інжынер – гэта чалавек, які прапануе нейкія новыя тэхналогіі ў производстве чаго-ліба. Ён стварае, ён паляпшае ўсё, што толькі можна. Карацей кажучы, на вашу думку, інжынер – гэта прафесія і будучага у тым ліку. Я так думаю. Ну добра. Ілья,
вы выбралі катэгорыю культура. Ці яна вам засталася? Яна мне засталася. Вам, як і кожнаму гульцу, які трапляе на гэтую пляцоўку, я заўсёды жадаю перамогі. Ілья, першае пытанне. Гэтае майстэрства ўзнікла ў краінах Усходу. А ў Беларусі яно дасягнула піку папулярнасці ў 19 стагоддзі, калі ў кожным вялікім горадзе з'явіліся паперні. Работамі майстроў упрыгожваліся сцены, вокны і мэбля. А пра што гаворка? Пра саломапляценне, пра маляванку ці пра выцінанку? Гэта точно не саломапляценне. Мне здаецца, гэта выцінанка. Выцінанка, на вашу думку. А што такое выцінанка? Вы дакладна ведаеце? Я не ведаю, поэтому гэта і здаецца, што это выцінанка. А можа, маляванка? Маляванка это больше связано как-то з росписью картин. Мэблю и вокны маляванкой. Будто не. Салому адразу Точно. адмялі. 3, 2, 1, ваш адказ? Выцінанка. Добра, я прымаю ваш адказ. Карункавы узор выразаны з паперы. Ім упрыгожвалі сцены, вокны і мэблю. Такі карункавы узор называецца беларуская выцінанка. Вы малайчына, все правільна. Якому класіку беларускай літаратуры належаць словы? Толькі на ўласных каранёх дае дрэва багаты плод. Максим Богданович, Якуб Колас, Янка Купала. Калі ласка. Или Якуб Колас, или Янка Купала. Будто гэта як Якуб Колас, ён больше пісаў як-то так вот про свою радзіму, про вот дрэвы, плоды. Вот. Мне так кажется, что гэта Якуб Колас. Гэта ваш адказ? Гэта мой адказ. Зразумела. Я прымаю ваш адказ. Гэтыя словы належаць не Янку Купалу, Ілья, і не Максиму Богдановичу. Гэта Якуб Колас. Вы малайчына. Наступнае пытанне. І памятайце, у вас жа ёсць яшчэ падказка вашых сяброў. У календары прафесійных святаў ёсць дзень работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці. А ў якую пару года ён адзначаецца? Увосень, летом ці вясною? Это, скорее всего, осенью. А чаму? Осенью обычно сбирают все плоды. Вы думаете, собрали урожай, да, собрали, и отсвятковали? Да. Угу. Просто летом оно все растет, ты как-то должен за этим следить. Там не совсем до праздников. Ага. Весной... Нема часу. Нема часу до праздников летом. Весной ты это все должен посадить, сполоть. Так само нема так часу. само нема часу. А осенью забрал и отпраздновал. Сабраў і адсвяткаваў, кажа Ілья. І настойвае ён, што гэта варыянт... А, осень. Я прымаю ваш варыянт. 3-я нядзеля лістапада. Гэта свята работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці. Лістапад – гэта асенні месяц. Вы правільна адказалі. Наступнае пытанне 4-е. Ілья, які элемент адзення нашых продкаў не адносіўся да плечавога? Андарак, жупица и лянка. Мне кажется, лянка – это что-то через плечо такое. Жупица. Даже не могу подумать. Даже...
Ну, жупіца гэта што? Як куртка, як штаны, як боты ці як шапка? Жупіца. Ось што вам здаецца? Побольше як что-то такое теплое, что надевали наверх. Мабуть, и не теплое, но что-то... По типу куртки. Да. Андарак. Андарак. Будто это что-то нижнее должно быть. Андарак. А лямку праз плячо, вы думаете? Лямку праз плячо. Давайте адказ. На мой погляд, гэта першы варыянт андарак. Гэта ваш адказ. Гэта мой адказ. Добра, я прымаю ваш адказ. Лямка. Гэта кашуля, сарочка. Яе насілі і мужчыны, і жанчыны. Яна надзявалася на цела. І яна адносіцца да плечавога адзення. Жупіца – гэта лёгкі каптан з рукавамі. Жупіца – гэта таксама плечавое адзенне. А вось андарак – адзенне паясное. Гэта такая шырокая спадніца. Юбка па-руску. Андарак. Вы правильно адказалі. Илья, пакуль без памылак. Звярніце ўвагу на карціну. Гэтага слыннага беларускага мастака лічаць майстрам вясновага пейзажа. Але тэма вялікай айчыннай вайны увайшла ў яго творчасць незагойнай ранай. Пра якога аўтара гаворка? Міхаіл Савіцкі, Леанід Шчамялёў ці Вітольд Бялыніцкі-Біруля? Я лічу, што мне надо падтрымка сяброў у гэтым пытанні. Дазваляецца, Ілья, дазваляецца. Вы лічыце, што вось якраз у гэты момант. Ёсць жа яшчэ шостае пытанне. Возьмем сейчас? Зараз. Сябры мае, дапаможыце мне адказаць на гэтае пытанне, калі ласка. Ілья, мы атрымалі адказ. Кожны з вашых сяброў адказвае, што трэба браць варыянт В. Вітольд Бялыніцкі-Біруля, аўтар карціны «Па слядах фашысцкіх варвараў». Вы згодны з імі ці не? Я ім даверусь і выберу варыянт В. Бялыніцкі-Біруля. Леанід Шчамялёў працаваў у розных жанрах станкавага жывапісу, і гэта не яго карціна. Творы Міхаіла Савіцкага прысвечаны памяці загінуўшых у часы Вялікай айчыннай вайны. Таксама яны апяваюць патрыятызм савецкіх людзей. Але карціна «Па слядах фашысцкіх варвараў» не належыць яго пэнзлю. Аўтар гэтай карціны Вітольд Бялыніцкі-Біруля. Не я, малайчына, мои сябры. Дзякую маім сябрам за правільны адказ на гэта пытанне. Апошняе пытанне паэтычнае, і вам ужо ніхто не падкажа. Кахаю, люблю, беларускаму краю, бясконца я слова люблю, паўтараю. А хто аўтар гэтых знакамітых радкоў? Варыянты: Данута Бичель, Канстанцыя Буйло і Геннадзь Бураўкін. Мабыць, тут можна абдумваць аб іх імёнах, якія з імён беларускія. Тут можна яшчэ паспрабаваць вызначыць, які гэта верш, жаночы ці мужчынскі. Хто пісаў яго? Тут у нас дзве жанчыны, аўтаркі, і мужчына. Можа, гэта вам дапаможа? Та гэта мог напісаць як жанчына, так і мужчына. Хай будзе Геннадзь Бураўкін. Геннадзь Бураўкін, ваш адказ. Я прымаю яго. Гэты верш называецца «Роднае слова». І аўтар яго Данута Бичель. Вы памыліліся? Ілья, ну трэба ж было хоць адну памылачку зрабіць, праўда? Нічога страшнага. 50 балаў. Гэта цудоўная сума. Але наўрад каб хапіла для таго, каб перамагчы. Бо даволі моцныя у вас супернікі.
Хочаце пагуляць яшчэ? Да. Пытанне з катэгорыі гісторыя будзе вам прапанавана. Калі вы на яго адкажаце, то тыя балы, якія зараз паставіце на кон, мы прыплюсуем да вашых 50. Колькі балаў вы хочаце паставіць на кон? 50. Ва-банк. Да. Цудоўна. Ілья, як расшыфроўвалася афіцыйная назва органаў савецкай контрразведкі падчас Вялікай Айчыннай вайны? Абрэвіатура гэта СМЕРШ. Мой адказ будзе смерць шпіёнаў. Добра, я прымаю ваш адказ. Ён правільны. У вас 100 балаў, Ілья. Я вас віншую. Вы малайчына. Дякую. Ксенія, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Дзень добрый. Я хацела б пацікавіцца, дзе ваша малая радзіма? Адкуль вы родам? Моя малая радзіма – гэта Магілёўская вобласць, Краснапольскі раён, вёска Казельня. Аднак ж я потым з бацькамі прыехала ў Будакшылёўскі раён Будакшылёва. Гэта ўжо Гомельская вобласць? Да. Так? А колькі вам тады гадоў было? Мне было 10 гадоў. Які прафесійны накірунак у сваім жыцці вы выбралі? Я выбрала прафесію інжынера. Сёння ў нас інжынеры гуляюць. Так, і зараз вы працуеце? Я працую інжынерам па тэлевізіоннаму аборудаванню. Цудоўна. Ксюша, вы выбралі катэгорыю гісторыя. Першае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Як называецца манета, якая чаканілася ў Вялікім княстве літоўскім з 1547 года і ў 16 стагоддзі адпавядала 30 грошам? Гэта дынарый, талер ці рубель? Рубель – гэта больш похоже на штосьці, што было пазней. Талер – штосьці, как в Литве, что-то. Вот дынарый – это слово я не знаю. Можа выбраць яго. Дынарый? Да. А талер? А рубель? Рубель, мне здаецца, быў пазней. Дакладна думаеце, што гэта не рубель? Чамусьці да. І зараз вы выбіраеце паміж чым? Паміж дынарый і талер. І да чаго схіляецеся? Дынарый. Дынарый, на вашу думку. Слухайце, ну калі у вас такія сумненні, то можа на першым пытанні ўзяць падказку сяброў? Не. Ксюша, ваш адказ? Рубель. Рубель? Нечакана. Гаварылі ж дынарый і талер, а сказалі рубель. Ну, 1547 год. 16 стагоддзе. 3, 2, 1. Ксюша? рубель. Я прымаю ваш адказ. Перад вами талер Вялікага княства літоўскага 1562 года. Гэта не рубель і не дынарый. Вы памыліліся. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Вызначце прадстаўлены помнік беларускай архітэктуры. Што гэта? Спаса-Преображэнскі сабор у Заслаўі? Свята-Раства-Багародзіцкая царква ў Мураванцы? Ці Свята-Міхайлаўскі сабор у Слуцку? Я б сказала, што гэта царква тыповая, я такія бачыла, таму трэба дапамога сяброў. Вы хочаце звярнуцца да хлопцаў. Сябры мае, дапамажыце, калі ласка, адказаць на гэта пытанне. Прыйшло пасланне ад вашых сяброў. Кажуць, што гэта варыянт В, Свята-Міхайлаўскі сабор у Слуцку. Тады трэба выбраць варыянт В. Свята-Міхайлаўскі сабор У Слуцку. Добра.
Я прыняла ваш адказ. Гэтая царква з'яўляецца помнікам беларускага драўлянага дойлідства другой паловы 18 стагоддзя. На фотаздымку сабор імя святога архістраціга Михаіла у Слуцку. Гэта правільны адказ. Наступнае пытанне. Як у 14-16 стагоддзях называўся падатак на ўтрыманне вялікага князя і яго двара? Варыянты: ялаўшчына, шосавая, жорнавая. Калі ласка, ваше разважанне. Гэта не жорнавая, потому что гэта быў налог на жорна. А шосавая? Шосавая, здаецца, што не. Па назве не падабаецца. Не падабаецца. А што падабаецца? Ялаўшчына. Ксюша, вы гатовы даць адказ? Да. Гэта варыянт А, ялаўшчына. Я прымаю ваш адказ. Жорнавая або жарнаўшчына. Гэта падатак з сялян у Вялікім княстве літоўскім за права мець уласныя жорны і вырабляць на іх крупы. Гэта не жорнавая. Шосавая. Гэта рэгулярны прамы падатак з продажу сельскагаспадарчай прадукцыі і рамесных вырабаў. А вось ялаўшчына – гэта якраз падатак на ўтрыманне вялікага князя і яго двара. Вы правільна адказалі. Чацвёртае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Якой з губерній, размешчаных на беларускіх землях у 19-м, пачатку 20-го стагоддзя, належаў гэты герб? Гродзенскай, Віцебскай ці Магілёўскай? Калі там зубр, значыць, яны там вадзіліся. Склоняюся к Гродзенскай. Вось калі б тут у спісе была брэсцкая, правда? Да. Мы б нават і не Не думалі. думалі. Мы б сказалі Брэст, таму што Белавежская пушча і ўсё такое. А ў нас ёсць Гродзенская, Віцебская, Магілёўская, і вы схіляецеся Гродзенскай. да Гродзенскай. Это канчатковы адказ? Да. Я прымаю ваш адказ. У 19-м, пачатку 20-го стагоддзя менавіта так выглядаў герб Гродзенскай губерніі. Малайчынка. Наступнае пытанне, 5-е, і датычыцца яно гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Разгледзьце, калі ласка, партрэт. Назавіце савецкага палкаводца, каардынатара дзеянняў першага і другога беларускіх франтоў падчас ажыццяўлення аперацыі «Багратіён». Менавіта ён на партрэце. Іван Баграмян, Георгій Жукаў ці Георгій Захараў? Мне здаецца, што гэта Георгій Жукаў. А чаму так здаецца? Знаёмая фамілія. Прозвішча знаёмае, так. Ну мы ж яшчэ ведаем, што ён палкаводзец, каардынатар дзеянняў першага і другога беларускіх франтоў падчас ажыццяўлення аперацыі «Багратіён». І вы кажаце, што гэта Георгій Жукаў. Георгій Жукаў. Я прымаю ваш адказ. Іван Баграмян камандаваў першым прыбалтыйскім фронтам. Захараў камандаваў другім беларускім, а Георгій Канстанцінавіч Жукаў каардыніраваў дзеянні першага і другога беларускіх франтоў. Вы правільна адказалі. Ксюша, апошняе пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. 3 ліпеня 1983 года гэты мемарыяльны комплекс быў утвораны на месцы спаленай вёскі Віцебскай вобласці. Назавіце яго. Далева, праклён фашызму ці Хатынь.
Ваше меркаванне. Гэта не Хатынь, там другія помнікі. Чамусьці гэта наводзіць мяне на мысль, што гэта праклён фашызму. Тут такая жанчына. Яна звяртаецца да нябёсаў, так рукі ўзняла ўверх. Што гэта больш усяго на адказ. Б. Праклён фашызму. Я прымаю ваш адказ. Мемарыяльныя комплексы Дальва і Хатынь знаходзяцца ў Лагойскім раёне Мінскай вобласці. А ў нас у пытанні гучыць мемарыял на месцы спаленай вёскі Віцебскай вобласці. Дык вось, праклён фашызму, гэты мемарыяльны комплекс размяшчаецца каля вёскі Дабрунь Докшыцкага раёна Віцебскай вобласці. Вы малайчына. Ксюша, у вас 50 балаў. Я адразу пытаюся, ці бераце вы дадатковае пытанне. Дарэчы, па мове будзе. Да. Ксюша, а колькі балаў ставіце? 50. Ну, цудоўна. Вы спрабуеце дагнаць Ілью і зарабіць 100 балаў. Ці верыце вы, што словы «пясняр» і «разьбяр» пішуцца з мяккім знакам? Пясняр, я ведаю, што пішацца без мягкага знака, значит, не веру я. Усе ведаем песняры. Так. Мяккі знак ёсць у слове Нема. песняры? Нема. А слово «разьбяр»? Ці тут уже розніцы няма, як Тут пішацца? розніцы няма. Галоўнае, каб адно слово было з мягкім знакам ці без. Адказ ваш? Не веру, нет. Я прымаю ваш адказ. Ксюша, справа ў тым, што слово «разьбяр» пішацца з мяккім знакам. А вы слово «пясняр» без яго. І вы правільна адказалі, малайчына. Ксюша, вы другі прэтэндэнт на перамогу нашай гульні. Пакуль нічыя, Ілья, Ксенія. 100 на 100 балаў. Паглядзім, як згуляе трэці гулец. Роман, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Дзякуй, я таксама вас вітаю. Роман, раскажыце, калі ласка, пра сябе. Вы нядаўні выпускнік універсітэта? Выпусціўся з універсітэта я ў 21 годзе. Працоўны стаж у меня 3 гады, і працую я інжынерам па тэлевізіоннаму абсталяванні. Наколькі вам падабаецца інжынерная спецыяльнасць? Вельмі падабаецца. Заўсёды ёсць інтарэсныя задачы, якія неабходна рашаць у кратчайшыя срокі. І гэта мне вельмі спадабаецца. Ніяк не назавеш гэтую спецыяльнасць сумнай. Так. Добра. Ну а зараз вы ў якасці гульца звычайныя пытанні і варыянты адказаў. Гатовы? Гатоў. Пачынаем. Як напісаць або сказаць правільна, грамотна? Малады доктар Алена Івановна, маладая доктар Алена Івановна ці маладая доктарка Алена Івановна? Маладая докторка мы не можем сказать. Доктор не склоняется. Ну, я... Ну, так вучаць у школе, так? У школе, так. Маладая доктор, но маладая относится до слова доктора. Ну, значит, доктор, ён мой мужчынского рода, значит, малады доктор Алена Івановна. Я так мару. Усё дакладна па паліцах расклаў. Правільна ці неправільна не ведаю, але я так разумею, што ваш варыянт адказу... Варыянт А. Малады доктор Алена Івановна. Я прымаю ваш адказ, Роман. Справа ў тым, што род у такіх выпадках вызначаецца па форме дзеяслова прошлага часу. Напрыклад, прыйшла, прыехала, малады доктар Алена Івановна. Вы правільна адказалі. Спасибо. Роман, пытанне нумар 2. Які варыянт ужывання наступнага выразу адпавядае
граматычнай норме. Зайшлі за Пецей, зайшлі за Петяй ці зайшлі за Петем. Точно не тяй, не за Петяй. Либо за Петей, либо за Петем. Но я думаю, что за Петей – это больше русская мова. Поэтому зайшли за Петем. Я, наверное, выберу. А калі б быў Коля, то за кім бы зайшлі? За Колем, Калі Роман, за Романом. ну тут лягчэй, так? Тут легче, да. Такім чынам, ваш адказ, Мой отказ В. Зайшли за Петем. давайте паслухаем. Ён правільны. Трэцяе пытанне. З якой мовы запазычаны словы бюро, камуфляж, фюзеляж? Варыянты. Польская, грэчаская, французская. Греческая – это маловероятно, потому что в те часы у греков, когда греческая мова как таковая существовала, не было таких понятий, как бюро. У них было собрание, скажем так. Польская тоже вряд ли, потому что, есть фюзеляж самолета, как бы фюзеляж самолета, в основном самолеты были во Франции. В Польше, как бы были самолеты, но они появились позднее. Ну и бюро мне больше кажется, что это французская мова. Я бы отказал, что это французская. Вы, дарэчы, у школе якую замежную мову вучылі? Английский. Для запазычаных з французскай мовы слоў характэрна спалучэнні бю, вю, фю і канцавыя анс, йор, аж, яж. Гэта французская мова. І правільны адказ. Віншую, Роман. Які з варыянтаў напісання слова адпавядае арфаграфічнай норме? Добружскі, добрускі ці добрускі з дзвюма «с». Калі ласка, ваше разважанне. Я не зовсім могу тут разважаць, але я бы выбрал вариант отказа. А Добружский, потому что город все-таки Добруж, и, наверное, вот эта «ша» должна застаться у нас, когда мы говорим об склонении его. Які Добружскі. Гэта ваш адказ. Это мой отказ. Я прымаю ваш адказ. Калі мы прамаўляем спалучэнне, мы гаворым «Добружскі раён». Але пішам «Добружскі». Так. Вы правільна адказалі. Хорошо. У геаграфічных назвах перад суфіксам «СК» каранёвая літара заўсёды захоўваецца. Добруж – гэта корань, перад суфіксам «СК» захоўваем «ша». Добружскі. Малайчына, Роман, і у вас 5-е пытанне. У якім з прапанаваных выразаў слова «адны» з'яўляецца прыметнікам? Адны боты, адны гаварылі праўду ці адны погляды на жыццё? Я разглядаю гэтае пытанне і думаю, што мне неабходна падказка маіх сяброў. Ну, калі ласка, звяртайцеся да іх. Даражэнькія сябры, дапамажыце мне адказаць на гэтае пытанне. Роман, атрымалі мы падказку вашых сяброў. Яны гавораць, што у варыянце «В» слова «адны» з'яўляецца прыметнікам. Я даверу сваім сябрам. Дагэтуль яны мяне не падводзілі. Я адкажу, што гэта варыянт «В». Адны погляды на жыццё. Адны погляды на жыццё, погляды якія адны. Я считаю, что гэта і будзе у нас прыметнік. І сябры вашы так гавораць. І сябры мае так гавораць. Такім чынам, ваш адказ? В. Адны погляды на жыццё. Я прымаю ваш адказ. У варыянце «А» гэта сапраўды лічэбнік. Колькі ботаў? Адны. У варыянце «Б» адны гаварылі праўду. Хто гаварыў?
гэта назоўнік. А вось трэці варыянт, варыянт В, адны погляды на жыццё, адны, аднолькавыя. Якія? Гэта прыметнік. Вы правільна адказалі. Дзякуй, мои сябры. Цудоўна. Ну што, 50 балаў у вас ужо ёсць. І ёсць надзея на то, што і шостае пытанне вы разгледзіце і выбераце правільны варыянт. А можа і неправільны. Як будзе, пакажа час. Шостае пытанне. Назовіце значэнне фразеалагізму «даваць чапаласу». Строга ўздзейнічаць, прапаноўваць хабар, не ў меру дурэць. Пропановывать хабар, это предлагать взятку, ну, маловероятно, что это так. Шапалас — это некие, ну, некое зло, там, подзатыльник. Наверное, так, это чапалас. На мою думку, фразеалагізм «даваць чапаласу» — гэта строга ўздзейнічаць. Гучыць як нейкая пагроза. Я вам дам чапаласу. Раней у народзе так гаварылі, так? Так. Ну добра, я прымаю ваш адказ. Давайте паслухаем, ці правільны ён. Правільны. Малайчына Раман прайшлі без памылак. Давайте, конечно. 60 балаў. У Ксюшы і у Ільі не 60, у іх па 100. Ці будзеце вы змагацца за перамогу, Раман? Я буду гулять и поставлю 60 баллов. Раман, вы ідзеце ва-банк. Так. Цудоўна, 60 балаў на кон. Увага, увага. Які помнік ювелірнага мастацтва і сімвал духоўнай культуры Беларусі размешчаны на банкноце вартасцю 10 беларускіх рублёў? Я только из такого знаю крышки профессийной Полоцкой и все. Ну, и символов именно ювелирного мастацтва белорусского. Другое я не ведаю. Ну, может, в силу своей незнания. Но я откажу крышки профессийной Полоцкой. Гэта правільны адказ. Раман, Да. я вас віншую. Вы пераможца. Дякую. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Раману. Раман, я вас віншую. Гэты кубак цяпер ваш. Валодайце. Дякую. Дякую за гульню. Мне было вельмі цікава. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.